Pamior nasz Pan powiercie, choć prajszą praz bramu śmierci. Pana wywiela z mogiły, Boża sila, alleluja. Pana wywiela z mogiły, Boża sila, alleluja. Zapłacił Bóg za Adama, za ludzi żywych tak samo. U niebiosy всім дорога, dzieciom Boga, alleluja. U niebiosy всім дорога, dzieciom Boga, alleluja. Wyż to wartość rażecie, перемог он силу смерти, сам одолел перешкоды, Бог природы, аллилуйя. Сам одолел перешкоды, Бог природы, аллилуйя. Пан глядит на наше племя, на землю в світлі проміння. Так яна світлом прибрана, бляском Пана, аллилуйя. Так яна світлом прибрана, бляском Пана, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Будем радоваться и веселиться и прославлять Бога, бо почав владарить Пан Бог наш усемогутний. Аллилуйя. Гэтымі словамі антифоны на выход розпочинаємо нашу діло у святой імши, падчас якої молюся за померлих, просячи доброго Бога об милосердности, об вечное житье в владарстве небесным для померлих сям'ї Буйвід, для Мар'янни у 12-ту годовину від її смерті, для Зенона у 33-ю годовину від його смерті і для померлого Фаб'яна у 77-ю годовину від його смерті. Каб годно удельничать на святейшие ахвяры, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, Ты у великодных сакраментах дал нам задаток нашего воскрешения. Учини просим, как мы обвещали, моц з мертвых повстала Христа, и могли стать удельниками Его владарства. Які з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Amen. Читання книги Дзеяў апосталаў. Усе тыя, хто паверыў, былі адзіныя сэрцам і душою, і ніхто не называў уласным нічога з маёмасці сваёй, што яму належала.
Але ўсё ў іх было супольнае. Апосталы з вялікай моцаю давалі сведчанне пра воскрэсенне Пана Езуса, і ўсе яны мелі вялікую ласку. Не было сярод іх нікога, хто б цярпеў нястачу, бо ўсе, хто валодаў зямлёю або дамамі, прадавалі іх і прыносілі грошы ад продажу і клалі да ног апосталаў. І раздавалася кожнаму паводле патрэбы ягонай. Юзаф жа, якога апосталы называлі Барнаабай, што азначае «сын суцяшэння», левіт, родам з Кіпру, прадаў зямлю, якую меў, прынёс грошы і паклаў да ног апосталаў. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Пан апрануўся у магутнасць, і ёй падперазаўся. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Так сусвет умацаваў, што не пахіснецца, адгэтуль трон твой непахісны, ты існуеш спрадвеку. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Сведчанні твае вельмі праўдзівыя, дому твайму належыць святасць на доўгія дні, о Пане. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Аллелуя, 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 аллелуя. Так павінен быць узвышаны Сын чалавечы, каб кожны, хто верыць у яго, меў жыццё вечнае. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Пан з вамі. З духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Jana. У той час Єсус сказав Нікодему: «Треба народитися наново. Дух віє там, де хоче, і голос його чуєш, але не ведаєш, откуль приходить і куди йде. Так є з кожним, хто народився від Духа». Нікодем сказав йому у отказ: «Як це може статися?» Єсус, відказуючи, сказав йому: «Ти наставник Ізраїля і не ведаєш гэтага? Сапраўды, сапраўды кажу табе, мы гаворым пра тое, што ведаем, і сведчым пра тое, што убачылі, а сведчанне нашага не прымаеце. Калі я сказаў вам пра зямное, і вы не верыце, то як паверыце, калі скажу вам пра нябеснае? Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто сышоў з неба, Сына Чалавечага. І як Майсей узвысіў змяю ў пустыні, так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Уважаныя браты і сёстры, сёння чуем працяг гэтай размовы паміж Нікадэмам і Панам Езусам у Евангеліі. Господь заклікае гэтага
уплывовага габрэя адмовіцца ад свайго традыцыйнага мыслення і прыняць новы лад жыцця паводле духа. І гэтыя словы, гэтая размова узрушваюць Нікадэма, які можа толькі спытаць, як гэта можа стацца, як гэта можа адбыцца. Магчыма, з ноткай іроніі Езус адказвае, выказваючы сваё здзіўленне тым, што настаўнікі Ізраіля здзіўлены тым, што Божае, чым ён павінен займацца. Але ён не пакідае яго ў цемры, працягвае адкрываць свайму суразмоўцы вялікую таямніцу. Як памятаем з учарашняга дня, з Евангелія, скажам, з першай часткі гэтай размовы Езус растлумачыў, што новае жыццё прыйдзе праз Святога Духа. А цяпер Езус тлумачыць, што гэта жыццё будзе дадзена нам праз Яго. Ён паказвае Нікадэму, як гэта адбудзецца, праводзячы паралель з гісторыяй пра Майсея, ізраільскі народ, іменнага змея. Калі памятаем, у той момант людзі, стомленыя ад паломніцтва, ад гэтай дарогі праз пустыню, пачалі сумаваць па часам Егіпта, наракаць на Бога, на Майсея, вінаваціць іх у цяперашнім становішчы, у гэтай цяжкай сітуацыі, у якой яны апынуліся. І ў якасці пакарання Бог паслаў ім ядавітых змеяў, і вялікая колькасць ізраільскага народа памерла. Але Майсей заступіўся за народ перад Богом. І Бог загадаў яму зрабіць гэтага меднага змея, павесіць на высокім слупе. І кожны, хто быў кушаны, калі паглядзіць на яго, будзе жыць. Менавіта Езус вярнуўся да гэтага таямнічага знаку, каб паказаць, як ён дасць нам боскае жыццё. Гэтак жа, як медны змей ацаліў паміраючага, укушанага змеямі, маючы на ўвазе драму граху, якую разыгралі нашыя першыя бацькі, так і Езус дасць жыццё тым, хто паглядзіць на таго, каго яны прыбілі да крыжа. Браты і сёстры, словы Езуса да Нікадэма запрашаюць нас прыняць жыццё, якое дае сам Бог. Каб як ізраільцяне ў пустыні мы маглі ацаліцца, збавіцца ад сваіх ран і пакут. І з гэтай мэтай, можа, уважліва сёння трэба пачуць гэтыя словы пана Езуса, які таксама гаворыць сёння да нас. Паглядзі на жыццё з вялікай літары Л. Жыццё, якое магчымае, калі будзем глядзець менавіта на ўкрыжаванага Езуса і жыць паводле ягонай волі. Амен. Як дзеці, народжаныя з духа, з даверам узнясём да міласэрнага Бога пакорныя просьбы. Молімся за Божы касцёл, каб для ўсіх людзей ён быў знакам з мёртвых паўсталага Хрыста. Цябе просім. Молімся за дзеячаў культуры і навукі, каб яны памяталі, што вера дапамагае ў развіцці чалавечых каштоўнасцей. Цябе просім. Молімся за новаахрышчаных, каб праз пабожны ўдзел у літургіі яны ўзрасталі ў веры. Цябе просім. Молімся за памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы, за памерлую Мар'яну 12-ю гадавіну ад яе смерці, за памерлага Зенона 33-ю гадавіну ад яго смерці, за памерлага Фаб'яна 77-ю гадавіну ад яго смерці, за ўсіх памерлых сям'і Буйвід. Каб Христус прыняў іх у хвалу з мёртвых паўстання. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы былі адзіныя сэрцам і душою. Цябе просім. Боже наш добры Ойча, мы верым у змёртвых паўстання Твайго Сына, таму просім, дай нам жыццё вечнае праз Хрыста, Пана нашага. Слезы с твару вытирайте, прогоняйте сердца в грех. Песни радостные
заспявайте, хай гучить веселый смех. Воскрес Пан над панами, и Он живе, и Он знуку з нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Воскрес Пан над панами, и Он живе, и Он знуку з нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, учені, каб ми завсёды дякували Тобі, складаючи гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспынное дзеянне ласки откуплення стане для нас крыніцаю вечной радости. Праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашому. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету,
и дозволь им убачить святло обличия Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб за ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, през усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злога. Дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны до всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой, Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой. Єзу, Тебе люблю всей душою, Ты мне надеяй и с упокоем. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой. Христе, к Тебе у думках имкнуся, на Тебе, Пане, я
спадзяюся, Ты моя радость, о Езу мой, Ты мое счастье, о Езу мой. Езу, Тебе всім серцем люблю я, іншай любові і не хочу я. Ты моя радость, о Езу мой, Ты мое счастье, о Езу мой. Свету багаттяў я не жадаю, бо всей душою Бога шукаю. Ты моя радость, о Езу мой, Ты мое счастье, о Езу мой. Страцить готовый я все, что маю, Ты скарб одиный, с Тобой трываю. Ты моя радость, о Езу мой, Ты мое счастье, о Езу мой. Молимся. Милосердный Отче, выслухай наши молитвы. Ученика пудел у таямницы откупления да помагал нам у житті часовым и привел нас до радости вечной праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую великий всім за супольную молитву. Примите с верой Божие благословение. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому Ты есть маті, з мертвых повстав згодно з словом, а Ты моли за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. З мертвых повстав згодно з словом, а Ты моли за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в небе, за нас молися в потребе, как мы в небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя. Как и мы в небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Цяпер і заўсёды і навеки вечныя. Амен. Святы Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, будь нам абароною супраць спакусаў і пастак злога духа. Покорно просім,
няхай яго знішчыць пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Амен.